Усё для будаўніцтва і уладкавання жылля. У брэсцкім легкаатлетычным манежы адкрылася галоўная будаўнічая выстава рэгіёна «Ваш дом 2014». Патэнцыял будаўнічай галіны ў рэпартажы Людмілы Салдзінай. Сёмы год запар выстава «Кірмаш ваш дом» збірае вядучых прадстаўнікоў будаўнічай галіны Беларусі, а таксама замежжа. Арганізатары, брэсцкі аблвыканкам і нацыянальны выставачны цэнтр «Белэкспа» адзначаюць, галоўная задача форуму – дэманстрацыя сучасных тэхналогій у будаўніцтве і абмен вопытам. Брэшчыне сёлета ёсць чым ганарыцца. Тры будаўнічыя трэсты – 8 з Брэста, 25 з Баранавічаў і 2 з Пінска – увайшлі ў шасцёрку лепшых будаўнічых арганізацый краіны. Брэсцкія будаўнікі сёння паспяхова працуюць у Расіі, Туркменістане, Венесуэле. Пры гэтым яны не зніжаюць тэмпы будаўніцтва і ў сваёй вобласці. В этом году в Брестской области будет построено 770 тысяч квадратных метров. Мы, безусловно, выполним задание. Мы выполнили на 77%, при задании 75% задания по 9 месяцам. Мы не допустили ни одного дома долгостроя по полугодию. В следующем году мы сохраним те темпы, которые есть в этом году, и по жилью в том числе. 400 тысяч квадратных метров жилья за здание с господдержкой у нас в этом году, и 400 тысяч будет в следующем. Будаўнічая галіна працягвае развівацца даволі дынамічна, таму і попыт на рынку будаўнічых матэрыялаў застаецца павышаным. У спецыялізаванай выставе «Ваш дом» традыцыйна шмат экспанентаў. Сёлета ў ёй удзельнічаюць звыш 70 будаўнічых кампаній. Цэгла і чарапіца, плітка і паркет, вокны і мэбля. Выстава «Кірмаш» ахоплівае ўсе стадыі будаўніцтва, ад праекта да дэкору. Свае прапановы прадстаўляюць як пастаянныя ўдзельнікі, так і пачаткоўцы будаўнічага форуму. Мы выходзім на ваш рынак з інавацыйнымі технологіямі для каркасного малоэтажного домостроения. Выставка – это контакт с потенциальным клиентом. Так как технология очень новая, очень важен этот контакт, нужно донести до будущих, до потенциальных клиентов наших, что это за технология. Почему мы приехали в Брест, ну и в Беларусь, чтобы открыть новые возможности? Потому что в Литве большая конкуренция, может, мы найдем свой рынок в Беларусь. Наша компания занимается, главная компания занимается проектированием электричества и крупных объектов. Дарэчы, выстава «Кірмаш ваш дом» – гэта не толькі экспазіцыя. Для ўдзельнікаў падрыхтавана вялікая дзелавая праграма, цэнтрам якой стане галіновы форум «Індывідуальная жылая забудова». У межах выставы адбудзецца і традыцыйны конкурс праекту маладых архітэктараў Брэшчыны. Працягнецца выстава «Кірмаш» да 25 кастрычніка. Людміла Салдзіна, Тыграна Капян, абласныя навіны, Брэст.